Важно некалькі слоў сказаць і пра галоўныя героі дзеда Талыша, ці Васіля Талыша, сапраўднае імя гэтага героя. Асабліва, калі сустрэўся Якуб Колас з Талашом, бо калі аповесць была напісана, Колас яшчэ не бачыўся са сваім галоўным героем, і вось той момант, калі яны сустрэліся, Колас распавёў і узгадваў наступным чынам. Дзень, калі я сустрэўся з дзедам Талашом, калі мне не здраджвае памяць, я ўпершыню сустрэўся з героем сваёй аповесці ў Мінску, у будынку Акадэміі навук. Гэта было ў 1934 годзе, пасля таго, як аповесць была выдадзена. Так успамінаў Якуб Колас. Дзед Талаш прачытаў яе і вырашыў убачыць мяне. Мы пагаварылі з ім пра аповесць. Дзед крыху крытыкаваў мае пралікі. Так, напрыклад, у аповесці дзед названы Рыгорам, на самой жа справе яго завуць Васілём. Я пераблытаў імёны яго сыноў, і ён таксама не быў згоден са мной у тым, што ён збег ад 3 канваіраў польскіх салдат. Дзед упарта стаіць на тым, што іх было 5. І важна сказаць, што ў часы, калі скончылася ўжо вайна, ў 1930-е гады, пасля сканчэння польска-савецкай вайны, дзед Талаш ужо меў пэўныя ўзнагароды. Яны, канечне, не былі такія вялікія, як ордэн Чырвонага Сцяга, які яму далі за яго такія, скажем, актыўныя дзеянні. Ён атрымаў пасаду старшыня Новасёлкаўскага савета, дзе ён жыў у вёскі Новасёлка Петрыкаўскага раёна. Ну і цікава, што з дакументаў вядома, што дзед Талаш настойліва прасіў, каб яму далі ордэн Чырвонага Сцяга. Таксама цікава тым, што сапраўды савецкая ідэалогія яму, можа быць, і была ў нечым блізка, але зноў розум быў селяніна, а для селяніна што галоўнае? Сенажаці, палі, лясы, уласны кавалачак зямлі, вось гэта самае было галоўнае. І поэтому да пачатку вайны дзед Талаш так і не стаў калгаснікам. Ён не уступіў у калгаса. Дзед Талаш, нягледзячы на тое, што быў узнагароджаны рознымі, скажем так, пасадамі і медалямі ад савецкай улады, ён не уступіў у калгас, быў аднаасобнікам і жыў разам са сваімі сынамі. Дарэчы, сыны, у сыноў было 2 у дзеда Талыша, і мы з вами можам аднаго з іх побачыць. Ён прыязджаў неаднойчы у літаратурны, тагачасны літаратурны дзяржаўны мемарыяльны музей. Гэта фотаздымак разам з Міколай Жухоўскім, чалавекам, які даследаваў грунтоўна, супрацоўнікам музея, які даследаваў грунтоўна аповесць Дрыгва, і вось напісаў нават кнігу, якая выйшла ў 1993 годзе. Ну, а гэта якраз сын Зміцера, адзін з сыноў, другого звалі Даніла. Вось. І яшчэ я трошку пазней скажу, што яшчэ у дзеда Талыша быў вельмі цікавы ўнук. Але з унукам мы пазнаёмімся толькі тады, калі мы з вами перайдзем у час Другой сусветнай ці Вялікай Адчыннай вайны, дзе дзед Талаш стаўся такім сімвалам змагання з нямецкімі войскамі. Дзед Талаш у 97 гадоў стаўся партызанам, змагаючыся з немцамі, і у 99 гадоў, праз 2 гады пасля пачатку вайны, дзед Талаш ужо быў такім, скажем, прапагандыстам, які вельмі часта выступаў у сталіцы, вядома, Маскве яго забралі для арганізатарскіх і для выступаў на публіку, на заводах, фабрыках, на вялікая колькасць людзей. І менавіта там і выступаў Талаш, і сапраўды ён быў такім сімвалам змагання. І чарговы раз якраз такі ў Маскве, у гатэлі Масква, сустрэліся Якуб Колас і дзед Талаш. Вось ёсць гэты фотаздымак Якуба Коласа і дзеда Талаша. Захавалася невялічкае відэаролік нават,
Його можна побачити в інтернеті, як Якуб Колос розмовляв з Дідом Талашом, а той розповідав про свої героїчні подвиги. Ось. Ну і якраз такі героїчні подвиги були у онука Діда Талаша. Ось гэты чоловік, його звали Петр Талаш. Ось. Він був узнагароджений медалями, ось, разнастайними, так само пройшов всю войну, ну і ось гэты чоловік так само такі годний нащадок, скажем, свого діда. Бачите, що генотип, гени передаються, як кажуть, да, ось вони уособилися у онуку. Ну і цікаво, що гэта книга Дрыгва, яка так само і гістаричний роман з одного боку, і повесть про военные деяния, да, где молодые советские подлетки, хлопчики и девчонки читали, когда читали Дрыгву, яны уявляли у себе, у своих головах, у своих марах, думках героя Діда Талаша, який так браво змагається з людьми, які хочуть захопити його землю. Так ось, у часи війни Дрыгва дійшла до партизанських отрядів, де військовці, воєнні, партизани читали Дрыгву і, ось, скажімо, героїзмом натхнялися для своїх героїчних учинків. Ось є одна вельми цікава книга Дрыгва 1940 року. До речі, у 40-му році Дрыгву ще двойчі перевидали. І ось одно з перевиданнів є у нас гэтай Дрыгвы. Ось яно 1940 року. Бачите, вже така сапраўды з часом, пашкоджаная часом, ось, і воєнними тими дзеяннями, і ось тут є автографы, якія пакінули партизаны, і ёсць надпіс «Нужно стать всем партизанам, как Дед Талаш». Бачите, наколькі хтосьці цікава падпісаў. Ну і сапраўды ёсць нават дата 15-12-45 года. Ну, магчыма, хутчэй за ўсё, раней потрапіла, але ось ёсць два дарчых надпіса. Не выклікае сумневу, што гэта кніга сапраўды дайшла до партызанскіх атрядаў і у нас з'яўляецца вельмі такой цікавым экспанатам, хоць і не ў самым лепшым стане захавання. Ну, на гэта ёсць свае аб'ектыўныя прычыны. Важна сказаць, што яшчэ ў даваенны час Дед Талаш стаўся вельмі такой, можна сказаць, медыйнай, кажуць сёння, асобай, персонай, вельмі вядомай. Дзякуючы, канечне, Якубу Коласу, тому що той написав і Дрыгву, затым працаваў у другой полові 30-х годов над п'єсой «У пушчах Полесся», ось гэтай п'єси, бачите, яку Анатоль Богатыров якраз таки і поставив на яе оперу «У пушчах Полесся» в 1939 году. До войны нават быў зняты фільм, да, і, канечне, у 40-х годах, у часы войны, такой сусветной ці вялікай айчынны, Дед Талаш не мог не стаць сімвалам военных дзеянняў, бо быў ужо фактычна такой вельмі популярнай асобай. Да? Ну, на той час, конечно, кінематограф так не быў развіты, що чыталі кнігі, а кніг выходзіла Дрыгвы вельмі шмат, да, не одно перавыданне у розныя дзесяцігоддзі. Таким чынам можна сказаць, што сапраўды Дрыгва вельмі цікавы твор, які яшчэ варта даследаваць. Тут шмат белых плямаў, што называецца, да, трэба сапраўды яшчэ пакапацца, і мы зможам знайсці вельмі цікавыя моманты, якія яшчэ не адкапалі даследчыкі, літаратуразнаўцы, поэтому кожны можа далучыцца да даследаванняў у тым ліку і прыйсці азнаёміцца з нашай экспазіцыяй, прысвечанай аповесці Дрыгва. У нас якраз такі ў экспазіцыі адлюстравана, наколькі твор папулярны, аповесць Дрыгва і твор Якуба Коласа быў папулярны далёка па-за межамі нашай бацькаўшчыны Беларусі. Бо перакладаў ажно было з дзясятак, перакладалі на розныя мовы, і на узбекскую, і на малдоўскую, і на украінскую, вядома, на рускую, польская,
китайская, вот видите себе, и немецкая. Важно, конечно, значит, что только на 3 мовах переклад был до войны, а все остальные переклады были дотычные уже после военного часу. Але, конечно, все соседние фактично краины переклали эту мову на свои мовы, эту оповесть. И прибалтицы читали у Латвии и Литве на своих мовах. Ну и ведомо, что наши соседние славянские краины так само читали эту книгу на своих мовах. Что подкресливая значность, на мою думку, значность не згубилася до сённяшняга часу, и ее читать можно по-новому. Магчыма, не так, как читали у советские часы, довоенные часы, послевоенные. И мы можем подкресливать для себя певные важные, цікавые моменты з этой вядомой и цікавой оповести Якуба Колеса.